Адбылося нечаканае з'яўленне Ірыны Абельскай. Напярэдадні 9 мая многія дзяржаўныя ведомствы пачынаюць адпаведную актыўнасць. Ускладаюць кветкі, наведваюць мемарыялы, ну і ўсё астатняе. Не стала выключэннем і Міністэрства аховы здароўя, якое выправіла вялікую дэлегацыю да брацкай магілы ў вёсцы Падгор'я Мінскага раёна. Узначальваў усё гэта міністр аховы здароўя Аляксандр Хаджаеў, але ж нароўні з ім удзельнічала і маці Мікалая Лукашэнкі Ірына Абельская, якая рабіла фотаздымкі са скорбным тварам каля помніка і пасля раздавала каментарыі дзяржаўнай прэсе. Увогуле, апошнім часам Абельская атрымлівае ўсё больш і больш адказныя даручэнні. Намінальна яна, як і раней, узначальвае медцэнтр кіраўніцтва справамі Лукашэнкі, вядомы як лечкамісія, але ж на справе яна займаецца шмат чым яшчэ. Ну і акрамя таго, маці Мікалая Лукашэнкі узначальвае камісію па праверцы беларускіх медустаноў усіх узроўняў. Так што не выключана, што Аляксандр Хаджаеў цяпер стаіць побач з тым, хто і стане прычынай яго звальнення. Ну а чаму не? Бо маці Абельскай Людміла Пастаялка ў свой час была міністаркай аховы здароўя пасля працы ўсяго толькі ў брэсцкай бальніцы, а яе дачка даўно ўжо зрабіла больш паспяховую кар'еру. Так што магчыма, што раней ці пазней Лукашенка пасадзіць Абельскую ў міністарскае крэсла.